Як праз фотаздымак перадаць гук цішыні перад світанкам? А вобраз чакання і надзеі? Якім чынам дасканалы архітэктурны фотаздымак можа пераўтварыцца ў здымак пераможцу прэстыжнага конкурсу World Press Photo? А што наогул звязвае гэтыя два пытанні? У сённяшнім эпізодзе падкаста «Адным кадрам» абмяркоўваем здымак Надзеі Бужан. У 2021 годзе ён узяў другое месца ў катэгорыі адзіночных навінавых здымкаў на бадай самым прэстыжным конкурсе навінавай фатаграфіі і фотарэпартажу World Press Photo. Гэты здымак зроблены 22 ліпеня 2020 года ў Менску. На ім Вольга Севярынец чакае вызвалення свайго мужа Паўла Севярынца каля турмы на Акрэсціна. Акурат у той дзень Павел павінен быў выйсці на волю. Аднак гэтага не здарылася. Візуальна здымак быццам складаецца з дзвюх частак. Траціну здымка злева займае вуліца, якая дыяганаллю сыходзіць у глыбіню кадра і ўпіраецца ў сцяну. Дзве траціны здымка справа займае сцяна, жоўтая ў ніжняй частцы і белая зверху, на ёй вылучаюцца металічныя шэрыя дзверы з маленькім вакном на ўзроўні вачэй і з таблічкай графікам прыёму перадач. Уздоўж мура, які ідзе ад гэтай сцяны ў левы бок кадра, дрот. Менавіта па ім мы здагадваемся, што перад намі хутчэй за ўсё будынак турмы. Злева ад дзвярэй, у шэрым пінжаку і сініх джинсах, постаць жанчыны. Бачна, што яна быццам прытулілася да дынаміка, па якім можна звязацца з дзяжурным. Выраз яе твару вельмі нейтральны, і ў яе постаці чытаецца спакойнае прыняцце і нібыта змірэнне. Чытаецца трывожнае чаканне. У яе руках кветкі лілій, сімвал чысціні. Акрамя гэтай жанчыны, на здымку няма ні людзей, ні нават сімвалаў іх прысутнасці. І гэта таксама неяк сімвалічна, што ў гэтым чаканні у шляху гераіні здымка ёсць быццам матыў адзіноты, вобраз такога стоіка, які прыбіраецца праз выпрабаванні, не губляючы ўнутранай моцы і надзеі. Жаночая постаць падаецца маленькай у параўнанні з дзвярыма, мурам і будынкам. І гэтакім жа маленькім чалавек адчувае сябе перад вялікай сістэмай. Калі б тут не было чалавечай постаці, гэта мог бы быць архітэктурны здымак з геаметрычнымі формамі, амаль ідэальны архітэктурны здымак. І мы пабмяркоўвалі, што будынак у правай частцы кадра вылучаецца акругленай формай, у параўнанні з прамымі лініямі ў левым баку, углядаліся б у паралельныя і перпендыкулярныя лініі, слуп, дарога, дзверы, вокны, мур. Але менавіта наяўнасць чалавека цалкам змяняе сэнс гэтай фатаграфіі і тое, як мы глядзім на яе. Перад намі здымак вобраз. Сэнс яго нашмат шырэй нашай геаграфічнай прасторы. Гэта адначасова і вобраз паплечніцы, і маці, і спакойнага воіна. Вобраз жанчыны, якая чакае свайго партнёра, мужа з турмы, з вайны, з нейкага небяспечнага, далёкага ці вымушанага падарожжа, як Пенелопа чакае Адысея у старажытных міфах. У 2021 годзе галоўны прыз на конкурсе World Press Photo ўзяў здымак дацкага фотографа Матса Ніцена. На ім праз палатно поліэтылена з дзіркамі для рук абдымаюцца дзве жанчыны, пацыентка і супрацоўніца дома апекі Viva Bem у Сан-Паўла у Бразіліі. Здымак адлюстроўвае эпідэмію ковіда, але іншыя матывы ў ім – гэта ізаляцыя і эмпатыя. Такім чынам, галоўны конкурс фотажурналістыкі звяртаецца не да гарачых навінавых здымкаў з цэнтру падзей, а да чалавечых асабістых гісторый, праз якія складваецца гісторыя глобальная. Калі вяртацца да здымка Надзеі Бужан, цікава і важна, што ўзнагароду ўзяў здымак, дзе няма ніякіх палітычных сімвалаў. На ім не адбываецца нейкая яскравая падзея. Гэта запаволены і напружаны стан чакання і нейкі абагулены універсальны вобраз. Вось што сказала пра гэты здымак старшыня журы фотаконкурсу ў 2021 годзе Наянтара Гурунг Какшапаці з Непалу, сузаснавальніца і дырэктарка платформы Photo Circle. Гэты задуменны фотаздымак быў прадстаўлены нам у катэгорыі навінаў і застаўся ў маёй памяці, магчыма з-за таго, наколькі ён трывожна ціхі. Яна таксама падкрэсліла, што гэты кадр з Менска нагадвае пра падзеі і пра актывістаў з розных краінаў свету – Непала, М'янмы, Бангладэша, Індыі ды іншых. Абмяркуем здымак разам з яго аўтаркай, беларускай фотажурналісткай Надзеяй Бужан. Прывітанне, Надзея. Прывітанне.
Распавядзі, калі ласка, трошкі пра сябе. Што павінны ведаць пра цябе слухачы нашага падкаста? Меня зовут Надія Бужан, я фотограф, фотожурналіст і доўга думала, ці дадаваць мне гэта мама, бо мы цяпер жартуем з маімі сябрамі, што мне засталося дадаць у інстаграме у шапку профіля мама ангелочка, анёлка, бо сапраўды цяпер гэта моя праца некаторы час асноўная. І, дарэчы, першая наша спроба запісу, яна якраз такі была і з дзецьмі, што нейкім чынам звязана са здымкам, таму што здымак ён жа пра жаночы архетып таксама. Так што архетып мама, ён таксама важны. Распавядзі, калі ласка, той здымак, які мы сёння абмяркоўваем, ці памятаеш ты, як рабіла яго, які быў кантэкст стварэння гэтага здымка? Так, безумоўна, я памятаю, як я рабіла гэты здымак. Гэта было рэдакцыйнае заданне, такое, ведаеш, звычайнае навінавае заданне рэдакцыі, калі ты едзеш на кропку здымкі і ведаеш, што цяпер будзе адбывацца. То бок, па маёй задумцы і па задумцы увогуле таго дня гэты здымак павінен быў выглядаць інакш. На здымку мы бачым жанчыну Вольгу, которая чакае свайго мужа з турмы. На жаль, у той дзень Павел, это муж Вольгі, ён так і не выйшаў, але павінен быў. І вось атрымліваецца, што здымак, который быў у маёй галаве, павінен быў выглядаць зусім інакш. Гэта павінна было быць фота, калі сябры, сваякі, людзі, которые прыйшлі падтрымаць Паўла, радаваліся ягонаму выхаду і сустракалі яго з кветкамі і з усмешкамі. І гэта павінна было быць такое, штосьці вельмі шчаслівае і радаснае. А ў выніку атрымалася інакш. Раскажы, калі ласка, ці было шмат фотографаў наогул той дзень побач з табой? Як праходзіла сама здымка? Слухай, так, фотографаў было дастаткова, там былі амаль што ўсе фотографы самых буйных СМІ Беларусі на той момант. Зноў-такі паўтаруся, што гэта была навінавая такая прахадная гісторыя, калі вось ёсць нейкая інфанагода, і туды з'язджаюцца адразу некалькі журналістаў, некалькі фотографаў, і зразумела, што нас было там шмат. Распавядзі, калі ласка, ці быў цябе час там пахадзіць, класці гэты здымак наогул, як ён склаўся? Так, увогуле, мы даволі доўга чакалі, што будзе адбывацца, бо першапачаткова была такая інфармацыя, што ўсё ж такі Паўла павінны былі адпусціць, таму ўсе і прыйшлі туды. Але я ўжо дакладна не памятаю колькі, пару гадзін дакладна, калі мы там ужо знаходзіліся, паўстала пытанне, ўсё ж такі адпусцяць Паўла ці не. І некалькі разоў Вольга падыходзіла да ось гэтых дзвярэй, якія на здымке, там такое акенца, дзе сядзіць супрацоўнік, і яна пыталася ў яго, ці можна даведацца, ці чакаць чагосьці, ці не чакаць, бо было поўнае непразуменне, што рабіць далей, што далей будзе адбывацца. І таму зразумела, што за 2, 3, 4 гадзіны, якія мы там знаходзіліся, у мяне было вельмі шмат часу. То бок, я ўсё ж казала, што мой здымак, які быў у мяне ў галаве, галоўны здымак таго дня, ён павінен быў выглядаць інакш. І таму, калі я там знаходзілася, гэта такі звычайны вельмі просты рэпартаж для навіны, калі ты знаходзішся на месцы, калі ты бачыш там умоўна, што трэба зняць, там людзі, якія чакаюць, колькі іх прыйшло, дзе гэта адбываецца, да, такія вельмі простыя пытанні. І вось я ўжо ўсё зрабіла, ўсё зняла для той гісторыі, і мне не хапала менавіта аднаго гэтага здымка, як Павел выходзіць і як ён абдымаецца шчаслівы з жонкай, з сябрамі. Вось, і атрымалася так, што апошнім здымкам у той дзень стаў акурат вось гэты здымак, які мы бачым цяпер. Гэта сапраўды, напэўна, быў апошні здымак, які я зрабіла ў той дзень. Ці памятаеш ты, як складвала кампазіцыю, кадрыравала гэты здымак, як вось менавіта ён складаўся ў цябе ў галаве, як у той момант, калі ты націскала на кнопку фотоапарата? Калі мы кажам пра рэпартажную навінавую здымку, часам бывае, што ты не паспяваеш раней, то бок па-рознаму, канешне, бывае, але часам бывае, што падзея адбываецца настолькі хутка, што ты
не паспяваеш раней там абраць якую-нибудь кропку здымкі умоўную, так, і там падумаць пра тое, што вось я ведаю, што цяпер чалавек зойдзе ў гэты там куточак кадру, і я націсну на кнопку, і вось складзецца вось так. Было трошачкі інакш, бо калі мы доўга стаялі, нічога не адбывалася, і вось я пабачыла, што Вольга рушыцца ў бок гэтых дзвярэй, зразумела, што так як яна галоўная гераіня была у той момант, ну гэта заўсёды так, такая прафесійная, ведаеш, чутка, калі ты сочыш за сваімі героямі, калі ты знаходзішся на такіх вось падзеях сітуацыйных, то ты можаш здымаць штосьці вакол, хадзіць, але ўсё адно ты будзеш сачыць за сваімі галоўнымі героямі, з кім павінна адбыцца цяпер галоўная падзея. І вось я бачу, што Вольга ідзе, і зразумела, што я там бягу з іншага нейкага боку гэтай пляцоўкі, бягу ў бок яе, каб паглядзець, што адбываецца, бо, канешне, моя думка была зноў-такі такая, што раптам яна падыдзе, і вось раптам цяпер вось Павел выйдзе, бо сапраўды да апошняга былі спадзевы на тое, што ўсё ж такі вось цяпер мы пабачым той самы шчаслівы момант абдымкаў. Калі ўжо Вольга падышла, яна там стаяла пару хвілінаў, я ўжо таксама, канешне, мне складана ўзгадаць там па хвілінна, па секундна, як это адбывалася, але яна там стаяла некаторы час, і быў час, каб пахадзіць вакол і абраць лепшы ракурс, бо у мяне некалькі варыянтаў было, але пасля, канешне, ведаеш, как фотографы, рэпартажнікі, яны ўжо, напэўна, на аўтаматызме вось гэтыя нейкія моманты з там правільнымі вертыкалямі, там заваленым гарызонтам, ці нейкія там паттерны, якія ёсць, ці там, не ведаю, якія-небудзь вертыкальныя, гарызантальныя лініі, ўсё астатняе, гэта ўжо настолькі на аўтаматызме адбываецца, што я ў момант не задумваюся пра гэта. Я раблю неяк, напэўна, як яно адчуваецца. То бок, это напалову такая ўжо прафесія, это як ты націскаеш на кнопку фотоапарата, ты ведаеш, дзе яна знаходзіцца, табе не трэба там глядзець на яго, шукаць штосьці, там круціць кола ці штосьці такога кшталту, а ты дакладна ведаеш, што будзе адбывацца. Так, і вось, дарэчы, ты кажаш пра вертыкалі і гарызанталі, і гэты здымак, яго б можна было б нават назваць такім вельмі архітэктурным, калі б там не было чалавечай постаці, вось ён і ёсць такі вельмі геаметрычны, архітэктурны і па лініях, і па колерах нават. Ну так, але ж гэта таксама супадзенне, правда? Ніхто ж не казаў, у якім адзенні, напрыклад, прыйсці гераіне фота, ці, напрыклад, якія кветкі ёй падарыць, ці там, як это там, напрыклад, адбываецца ў нейкіх пастановачных здымках, не навінавых. Гэта такое проста супадзенне, такое таксама часта бывае, і мне падаецца, што гэтае супадзенне, так можна сказаць, што падмеціць гэтае супадзенне, гэта і таксама прафесіяналізм фотарэпарцёраў, фотажурналістаў, то бок гэта ўсё разам пра тое, што ты гэта ўсё робіш на аўтамаце. То бок гэтыя ўсе моманты. Нават было вельмі для мяне такое карыснае, мяне неяк запрасілі на невялікую лекцыю для пачаткоўцаў журналістаў, каб расказаць пра нейкія асновы фотажурналістыкі, і я зразумела, што мне трэба да яе падрыхтавацца. Калі я пачала да яе рыхтавацца, я пачала ўсе свае практычныя веды неяк спрабаваць выкласці вось у тэорыю, неяк структуру нейкую зрабіць. І я зразумела, што я ніколі не рабіла гэтага, то бок у мяне ўсё, што я ведаю, ўсё з практыкі. Я нават, напэўна, гэта не ведаю, ці можна прызнавацца, я нават ніколі не задумвалася пра залатыя там сечэння, ці там трэці кадра, ці як гэта павінна быць, бо гэта ўсё заўсёды было на нейкай інтуіцыі, проста з цягам часу, з цягам практыкі. То есть то, што я звычайна кажу ўсім, хто пачынае, толькі практыка, тэорыя, гэта ўсё крута, але толькі на практыке мы можам штосьці зрабіць. І цяпер я, калі ўзгадываю гэты здымак, і калі ўжо браць у асновы нейкія там тэарэтычныя веданні пра тэорыі фатаграфіі, можна сказаць, што он такі класічны, трапіў такія класічныя кампазіцыі, усе знаходзяцца там, дзе павінны знаходзіцца, там геаметрыя, чалавек, калі там намаляваць гэтыя лініі
залатога сячэння там все таксама супадае і гэта так просто склалася таксама выпадкова. Ты казала неяк мне пра тое, што калі наогул ты едзеш на нейкую здымку, у якой ужо ёсць нейкі закладзены сэнс, то ты стараешся там знайсці менавіта нейкія колеры, нешта вось такое. Ці можаш ты распавесці наогул вось пра гэта? Ведаеш, журналісцкая праца зноў-такі яна такая, што калі ты едзеш штосьці здымаць, то сэнс ужо ён ёсць. Сэнсы могуць мяняцца таксама зноў-такі на месцы. Ты можаш прыехаць з адной ідэі, але калі ідці там з адной тэмай, ты прыязджаеш і разумееш, што тэма зусім іншая, што галоўная тэма гэта не тая, якую табе даваў рэдактар ці якую ты сам сабе прыдумаў. Але ўсё адно сэнс ён ёсць. І зразумела, што задача фотографа гэта зрабіць візуал, то бок гэта наша праца. Усе фотографы там рэагуюць кожны на сваё, там можа быць у кожнага ёсць нейкае сваё любімае. Я не магу сказаць, што у мяне ёсць дакладна нейкія там 5 вобразаў, на якія я рэагую, бо кожны раз гэта мяняецца, штораз гэта штосьці новае. Таксама ў залежнасці ад сітуацыі. Гэта вот бачыш, это ўсё пра тое, пра вось гэтую рэпартажнасць, пра вось гэтую фотажурналісцкую, менавіта рэпарцёрскую сітуацыю, калі ты ніколі не ведаеш дакладна, ці будзе так, як ты прыдумаў сабе дагэтуль. Але гэта калі тебе ўжо ёсць сэнс, калі ты ўжо ведаеш, навошта ты туды едзеш, і як гэта можа быць з пункту гледжання менавіта сэнсу, то табе застаецца толькі дадаць знешнюю вокладку, так? Гэта форма, гэта колер, гэта там, не ведаю, святло, то бок это ўсе проста вось гэтыя візуальныя дапаможнікі, якія дапамагаюць фотографу зрабіць і знешні выгляд фотаздымку. Вось у плане сэнсу, скажы, калі ласка, пра што гэты здымак для цябе? Слухай, для мяне гэта здымак пра чаканне. Это, напэўна, тое самае слова, якое цалкам адпавядае майму унутранаму стану і стану, які я бачу на гэтым здымку. І мне падаецца, што дагэтуль гэта вельмі актуальны здымак, на жаль. Мы ўсё яшчэ знаходзімся ў нейкім чаканні. Магчыма, гэтае чаканне, яно таксама трансфармуецца, мяняецца ўнутры там з цягам часу, бо зразумела, што калі праходзіць некаторы час, ты па-іншаму на штосьці глядзіш. Але это ўсё яшчэ пра чаканне. Чаканне, канешне, чагосьці лепшага. Чаму ты вырашыла падаваць менавіта гэты здымак на конкурс WordPress Photo? Напэўна, менавіта гэты, бо ён мне проста спадабаўся. Это як звычайны селект, калі ты робіш на нейкія конкурсы, ці там ты дасылаеш у медыа, ты шукаеш здымкі, якія табе больш падабаюцца, якія ты больш разумееш. Канешне, мне хацелася б даслаць нейкую серыю здымкаў, але менавіта ў той год, калі адбываліся гэтыя падзеі, я зразумела, што, на жаль, серыі ў мяне не хапае. То бок у мяне ёсць там некалькі моцных здымкаў, якія працуюць як сінглы, але, на жаль, у серыю яны ніяк не могуць скласцца. Я ўзгадала, што ўсё ж такі WordPress Photo — гэта той конкурс, дзе сінглы, яны маюць моц. Так. Гэта менавіта пра журналістыку, менавіта пра тое, калі можа быць адзін здымак. І інтуітыўна мне падалося, што гэты здымак можа спрацаваць. Мне вось акурат спадабаўся і па форму, і па зместу. І, на жаль, у мяне не атрымалася сабраць серыю з тых падзей, бо мне б хацелася б зрабіць гісторыю, каб это было не гісторыя не аднаго здымка, а гісторыя з серыі. Але ведаеш, як такое часам бывае, калі ў цябе ёсць шмат здымкаў на адну тэму, але яны чамусьці не гуляюць адзін з адным, проста не складаюцца ў адну цэлую гісторыю. І калі я паглядзела на свой увесь архіў, я зразумела, што ў мяне ёсць некалькі асобных моцных здымкаў, якія могуць спрацаваць, які ў выніку і спрацаваў. І ведаеш, это таксама такая класічная штука, калі вяртацца да гісторыі фотажурналістыкі, як там пачыналася, калі былі газеты, калі не было шмат месцаў, каб друкаваць серыйныя нейкія гісторыі, тады трэба было ў адзін здымак замясціць змест усяго таго, што адбываецца на нейкай падзеі. Пасля, калі з'явіўся інтэрнэт, стала ў нейкім моманце трохі прасцей, а ў нейкім моменце, наадварот, складаней.
Калі няма гэтага абмежавання па месцу, то як ты бачыш, ты так і можаш рабіць. Раскажы, калі ласка, як ты выбірала тэхнічныя параметры для здымка? Я вас бачыла там дзірка 2,8, не характэрна гэта для рэпартажнай здымкі. Я табе скажу, што я не моцны тэхнічны фатограф, гэта дакладна, гэта не пра мяне, але гэта такія мае улюблёныя наладкі, якімі карыстаюся вельмі часам. Я люблю адкрытую дзірку, і я карыстаюся мануальным рэжымам, калі раблю здымкі, і мне даволі проста падладкоўвацца пад сітуацыю, там, калі мяняецца святло, ці калі мяняецца там штосьці, то я даволі хутка пераключаю наладкі. Мне гэта не займае шмат часу. Магчыма, трошкі бывае больш браку, магчыма, так, але чамусьці вось так вот навучылася, і так я і раблю. Таксама нейкіх спецыяльных наладкаў не было, гэта проста былі наладкі, якія там пасавалі пад хутчэй святло і пад тое, што гэта была не супердынамічная здымка, гэта была статычная здымка. Там гэта было не спорт, не нейкі, гэта было больш партрэтаў, таму гэта, напэўна, былі такія нейкія стандартныя наладкі пад тыя ўмовы, якія былі, якія б зрабілі там, можа быць, шмат хто з фотографаў. А як ты думаеш, чаму гэты здымак узяў узнагароду? Мне падаецца, таму што ён трапіў адначасова вось акурат і ў сэнс, і ў форму, і там адна з чальцоў журы, я калі чытала водгукі, апісвала таксама свае адчуванні і чаму яна аддавала свой голас менавіта за гэты здымак. Яна казала пра тое, што гэта вельмі блізка да таго, што адбываецца ў яе краіне і ў шмат якіх краінах свету, і атрымліваецца, што ён такі атрымаўся актуальным не толькі, напрыклад, для нашай Беларусі, а для шмат якіх краінаў, дзе ёсць падобныя сітуацыі. Скажы, калі ласка, калі табе трэба было папісаць гэты здымак адным гукам, то які гэта быў бы гук? На гэтым здымку я не адчуваю ніякіх гукаў. Для мяне гэта цішыня. Магчыма, цішыня перад світанкам, гэты гул, калі, такі, ведаеш, как-то звіняющая цішына, калі ты вельмі маеш вялікія надзеі на то, што цяпер штосьці адбудзецца, але нічога не адбываецца. Перад світанкам там не так, бо ты ведаеш, што цяпер будзе світанак, а вось і мне вельмі хочацца таксама, каб гэты світанак быў хутка. Скажы, калі ласка, калі б трэба было нейкім водарам апісаць, то што б гэта быў за водар? Да, вот уже складана з водарам. Чамусьці што-то такое, то цяпер у меня такія думкі пра штосьці такое сумнае. Для мяне гэта ўсё-такі сумна і што-то такое непрыемнае па паху. Таксама, вось, ведаеш, ёсць такі, нават і жалеза ёсць такі пах, калі у цябе ўнутры пачынае штосьці ажно калаціцца, табе так непрыемна ад сітуацыі, што табе хочацца хутчэй гэты пах прыбраць, каб яго не было, бо ад яго там пачынае балець галава, там не ведаю, штосьці вось дрэнна становіцца, і вось такое штосьці. А скажы, калі ласка, ці ёсць яшчэ нешта вельмі важнае пра гэты здымак, што трэба было б абавязкова дадаць? Напэўна, мне б толькі хацелася дадаць, каб людзі, калі глядзелі на гэты здымак, кожны сам для сябе бачыў нейкую сваю гісторыю ў ім. Не абавязкова гэта гісторыя павінна супадаць з маім меркаваннем ці з маім пунктам гледжання, і я буду нават радая, калі людзі будуць знаходзіць нейкія новыя сэнсы ў ім. Дзякуй, што былі разам з намі. А якія візуальныя, гукавыя ці іншыя асацыяцыі выклікае гэты здымак у вас? Ды пра якія здымкі беларускіх фатографаў вам было б цікава даведацца больш? Пішыце ў каментарах на Ютубе і ў соцсетках Фэша1. Будзем удзячны рэпостам і да хуткай сустрэчы ў новым фатаграфічным падарожжы.